Концерты варта паговорыць. Хто прыязджаў увогуле в Гродно, ці прыязджалі нейкія зоркі? Вы памятаеце што-небудзь з такога, хто ў нулявы прыязджаў у Гродно? У мяне муж быў вельмі гарачым паклоннікам, прыхільнікам «Машины времени», и Макаревича. И у меня муж в Брестской области, он кажет, что вот, Макаревич тоже в Брестской области, ну, конечно, муж тоже... С Пажану, да, там где-то там вот это какие-то, да. И там шмат у кого, нават одноклассники, у мужа были там с прозвищем Макаревич, он кажет, наш таки, вот да. И муж так само играл на гитаре у молодые годы. И там мы, ну, Макаревич, это святое. И уже когда он приезжал, то, конечно, на этот концерт попёрся. Я ось, Пошел, калі рыхтаваўся до нашего подкаста, я не просто тут набув. Я свой жыццёвы досвед, а ты весь интернет перакапаў. Я перакапаў па інтэрнет. Не, ну што ты таксама памятаеш са сваёй галавы выцягнуў, просто, ну, што з гэтага дзіця там пачатку нулявых взяць, калі я ў школу толькі ў 2003 годзе пайшоў, нагадаю. Знайшоў вось і інтэрв'ю з канцэрта гурта «Машина часу» у Гродні. Вельмі цікава, што гродзенскія, там можна сказаць, адні журналісты скардзіліся на другіх журналістаў за іх невопытнасць і непрафесіяналізм. Бо журналісты пачалі Макаревіча распытваць, як думаеце, пра што? Про крані беларускія. Нет, тады у той час, калі памятаеце, была такая перадача «Смак», якую вёл Макаревіч. Конечно, боже мой. І ўсе журналісты гродзенскія пачалі распытваць яго там пра гэты смак, пра нейкі там рэцэпт. Пашла панеслась. І ў выніку ў нейкі момант Макаревічу гэта ўсё надоело, і ён просто журналістам сказал: «Вы не хотите спытацца пра новы альбом, з прэзентацыяй якога мы сюды прыехалі?» Ну, а покушать как же? Ну, очень хочется. Ось, Макаревич збольшага прыехаў не як зорка, а як вядоўца з тэлевізора. Тады ж яшчэ тэлевізор, зорка, это было як бы ўсё. Таксама сустракала інфармацыю, што Пугачова прыязджала ў Гродню з канцэртам і устроіла нейкі скандал. Ну, это таксама год першы, другі, трэці, можа, чацвёрты. Учыніла нейкага скандала, што ёй не падабаецца, дзе ее поселили, ці гостиницу, у выніку там вырашылі пытанне, што ее на нейкіх там, можа, гатэльчык, ці што, на юбілейным возеры где-то там поселили, але цікавостка была яшчэ ў тым, што запрасіла ее там філармонія, ці хто, каб яна выступила, ніхто не купляў квіткі, і Гродзенец на працы там, так, давай, як заўсёды это вот рабілася, купляйце квіткі, купляйце латарэйку, і вот сходите на канцэрт. І нават не так яшчэ было, калі яны ўсё роўна не хацелі купляць, это как там, адключым газ, да? То што рабілі? Прафсаюз выкупаў гэтыя квіткі, і там за палову кошта, там ці за кошт.